Курапаты існуюць, будуць існаваць, і гэта памяць вечная для тых, хто быў рэпрэсаваны, забіты, замучаны у часы сталінскага тэрору. Я, як святар Беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, павінен сказаць, што мы павінны аб'ядноўвацца ў Курапатах, а не раз'ядноўвацца. Бо раз'яднанне – гэта толькі на руку нашым ворагам, нашым непрыяцелям. Трэба нам, усім гэтым, каго я назваў, і пазнякоўцам, і талакоўцам, і іншым, збірацца ці то тут у Курапатах сумесна адзначаць і дні памяці, і сумесна рабіць паседжанні і вызначаць, як мы будзем адзначаць гэтыя дні курапацкія тут, якім чынам, каб не было ніякіх крыватолкаў, каб не было ніякай звады, бо да гэтага заклікаюць нас тут людзі, якія расстраляныя, іх душы моляць, каб мы з любоўю, з мірам мацавалі сваё адзінства, а не раздрабняліся, бо раздробненыя мы можам, не тут кажучы, зноў патрапіць у гэтыя Курапаты. І мы сёння беларусы, хай сабе ці жыхары Беларусі, і кожны, хто стараецца на карысць Курапатаў, на ўвекавечванне яе памяці, павінен быць тут і не сварыцца і не біцца. І хай Гасподь дапаможа нам з любоўю і мірам несці наш сёння крыж і надалей. Слава табе, Божа, слава табе! В 88 годзе я даведалася праўду аб Курапатах. Менавіта 30 кастрычніка на дзяды калоны людзей нацыянальна свядомых сабраліся на маскоўскіх могілках, каб ісці сюды на Курапатах. Але нас не пусцілі сюды. Я ўпершыню убачыла гэты страшны аўтазакі і зразумела, што было ў 37 годзе, бо ўсё ж у 65 годзе я прачытала Солженіцына «Архіпелаг ГУЛАГ» і была ўжо падрыхтавана. А тут я даведалася, што тут у нас, в Курапатах, стрелялі людзей. І не гледзячы на тое, што в 91 годзе мы абвясцілі сваю дзяржаву незалежнай, адраджаць мы пачалі мову, сваю сімволіку чырвона-белы сцяг, герб пагоню, веды пра рэпрэсіі, што гэта быў геноцид. Але пасля 94 года, як прыйшоў да ўлады Лукашенко, фактычна гэта прыйшло да ўлады маскоўскае ФСБ разам КГБ. Гэта нашчадкі тых, которые нас тут стрелялі. І впершыню народ, замежныя краіны даведаліся, што ў нас ёсць нацыянальныя сілы і што мы можам супрацьстаяць таму гвалту, што рабілі камуністы на нашай зямлі. Где мой народ? Кто мой народ? Кто мой народ? Где мой народ? Мой народ, где добро, добро. Мой народ, где память нянит. Мой народ, где любовь закон. Мой народ, сон небесных святых, где Курапаты – это место, где похована наша элита, где похована тая частка белорусского народу, які ў чымсьці быў лепей за нас. Мы до гэтага часу не ўзнавілі ні той колькасці, ні той якасці, ні того энтузіазму, які быў у беларусах на пачатку стагоддзя. Тут самае масавае з адкрытых месцаў ахвяр рэпрэсіяў. Ёсць шмат меншых курапатаў на тэрыторыі Беларусі. Это тая Беларусь, якая не адбылася, якая была панішчана бальшавікамі.
Але гэтых людзей варта памятаць, варта, можа, штосьці ўзнаўляць з таго, што нарабілі. Калі ў нас няма памяці, у нас няма і развіцця. Тыя крыжы, якія тут стаяць, а тут сотні крыжоў, людзі неслі з розных месцаў Беларусі. Людзі рабілі іх у розных месцах Беларусі. Многія магілы тут сімвалічныя, то есть людзі не ведаюць, дзе сапраўды загінулі іхныя сваякі. Магчыма, яны былі пахаваныя недзе ў Сібіры, магчыма, дзесьці ў Казахстане, дзесьці на поўначы. І вось стаяць гэтыя магілы з канкрэтнымі прозвішчамі, брацкія магілы, магілы людзей розных нацыянальнасцяў, рознага веравызнання. Тут у нас можа абудзіцца штосьці чалавечае, штосьці чалавечнае, штосьці тое, што належыць да вечнасці. Бо тое, што тут стаіць, людзі рабілі на ўласныя грошы. Это было, можа быць, іх уласнае пакаянне, уласная прага да святога. Куропаты – это зараз просто такая квинтэссенция всех наших покутных месцев. Наша земля – это вогуле, страшно сказать, но это суцэльны могильник. Это наш некрополь, место покутов невинно забитых людей. Это было открыто в 1988 году. Як раз гэта адкрыццё падняло новую хвалю адраджэння. Пакуль не будзе трыбунала над бальшавізмам, пакуль не будзе трыбунала над сталінізмам, пакуль не будуць агалошаны усе тыя факты, якія ўжо зараз нам вядомы, і пакуль не будзе трыбунала падобна Нюрнбергскаму, у нас не будзе адраджэння поўнага, у нас не будзе поўнай незалежнасці. Тут, здаецца, кожны кавалачак землі просто крычыць цябе. За што? Хто-то па разнарадцу траплял. Конечно, нашу інтэлігенцыю знішчылі абсалютна наўмысна. А ведь астатніх шмат людзей трапляла пад гэта чырвонае кола толькі таму, што там спускались нейкія лічбы. Трэба было выканаць план па забойствам. І таму сапраўды я лічу, што это слово «за што» оно тут вітае. І мы павінны адказаць на гэтае пытанне этим людям, што не дарма вашы пакуты, што мы памятаем, што вы наши святыя, не гледзячы на тое, як вы пражылі жыццё, именно своей ахвярнай смерцю, вы абуджаеце нас, абуджаеце нашу памяць. Беларускія куропаты застаюцца сімволам нашага змагання з рэжымам унутранай акупацыі. І адсюль пачалі свой рух пад лозунгам адраджэння Беларусі. Беларускія куропаты застаюцца адным з найпершых сімволяў нашего супрацьстаяння, тому что тут полегли наши дзяды, прадзеды до войны, магчыма и пасля войны. Сёння ад мяне налево, направо чуваць гукі машин, аўто, якія шумяць по аўтастрадзе, і гэтыя аўтастрады ўсё сціскаюць і сціскаюць бліжэй і бліжэй да тых крыжоў, якія яшчэ пастаўлены 20-25 гадоў таму. Была беларуская ўлада, наша ўлада. Яна б такога не магла дазволіць і не магла б дапусціць. І я, як паэт, як літаратар кажу, што маё слово ёсць, будзе і будзе у будучыні гучаць за
оборону и у оборону куропатов. И покуль будут заставаться куропаты, я лечу, будем заставаться мы, белорусы, як представники титульной нации, як представники незалежной Беларуси, згубим, стратим куропаты, стратим просто-напросто Беларусь. Меморыял ужо існуе. Ён рукотворны, ён творыцца самім народам. Самі людзі, якія згубілі сваіх блізкіх, якія былі расстраляны, ставяць гэтыя крыжы за памяць за расстраляных. І больш нічога не трэба. Гэта магілы павінны паважацца. Крыж над магілай, дарожкі, чысціня, агарожа і цішыня. Вот што павінна быць у курапатах. Калі рабіць там нейкія пампезныя пабудовы, рабіць нейкі турыстычны цэнтр, каб там вадзіць экскурсіі, гэта савецкі падыход, гэта прапаганда, это то, што зрабілі з Катыні. Это яшчэ пачнуць на гэтым зарабляць грошы і браць за ўхадныя білеты. Это ганебна, так не можна. Это варварскі падыход. Той падыход, які прапанавалі мы і які ўжо зроблены, это ёсць падыход святы. Ён зыходзіць з культуры і з ментальнасці, з маралі нашага народа. І толькі так павінна быць. А ўсё астальное – гэта суета. Куропатская земля была выбрана НКВД, потому что тут были болота, лес и недалеко от города. Сюда провозили не с турмы, а навод забирали для выполнения плана звёздок и возили сюда и закапывали у ямы. После войны гэтые ямы стали оголяться, вырашили робить эксгумацию. При раскопке археологами нижние пласты на глубине 1,5 метра дали, там кости лежали родами. Кости там, схалтурили. Полянилище глубже копать. Задача темных сил гэтае место знішчыць цалкам. И пропаганда такая наводится, что тут куропат вообще не было. Гэта место святое, гэта не кладбище, гэта могильник меморыяла, гэта институт аховы, гэта дзе людей павінны мы вучыць і паказваць, каб болей гэтага не было. По хрысціянскому обычаю тут павінна быць за мяжой могильника храм православной конфессии, храм католицкой конфессии. Тут повинна быть вокруг могильника огорожа архитектурно привабная. Мы запрашаем, каб люди проходили и далей. Слезы твои станут с дождем, скура твоя мяккой травой, кожны твой рух зробится сном, ты в этих снах будешь живой. Я потону в теплым песку, я расплывуся в повольных днях. Хвали з'ядуть збруд на руках, змыють мне память. Мы з вами стоим на месте, яке называется место згубы ахвяр політичних репресій 30-40-х годов.
Мы бачым вакол гэтыя страшныя занепадзіны, гэтыя страшныя ямы, куды скідывалі людзей, перад гэтым катуючы, жахлівым чынам забіваючы. Цяжка, немагчыма проста ўявіць тое, што адбывалася тут у тыя гады сталінскіх рэпрэсій. На вялікі жаль, зараз катаванне гэтых людзей працягваецца. Працягваецца катаванне іх памяці, працягваецца катаванне іх родных. Адзіны помнік, які дзяржава усталявала вось гэтага мемарыялу Курапаты, гэта той жахлівы бульбаш-хол, які знаходзіцца на тым краю Курапатаў за нашай спіной. Гэта рэстаранны комплекс, рэстаранна-забаўляльны комплекс з саунамі, з дзіцячымі арэлямі. Немагчыма уявіць, што людзі будуць туды прыходзіць, будуць есці, піць, гуляць. Дзеці будуць катацца на гэтых арэлях і ў той жа час будуць назіраць, глядзець на Курапаты, на гэтыя крыжы, і ў іх будзе все спакойна на сэрцы. Страшна тое, што дзяржава гэта падтрымлівае, што для дзяржавы Курапаты гэта не месца забойства непавінных людзей, гэта не месца, дзе трэба годна ушаноўваць памяць, а гэта кавалкі зямлі, якія каштуюць вельмі вялікія грошы. І гэтыя кавалкі зямлі гэта ўлада хоча як мага хутчэй падзяліць і як мага хутчэй паўсюль панастаўляць гэтых забаўляльных комплексаў. Мы ўжо ведаем, што рыхтуецца з таго боку будаўніцтва выставачнага комплекса, а з гэтага боку рыхтуецца будаўніцтва шматпавярховых дамоў. То бок зараз самы небяспечны момант для Курапатаў, дзеля іх захавання нам трэба аб'яднацца і быць разам. Я звяртаюся да ўраду, я звяртаюся да міністра культуры Святлова, я звяртаюся да Чарняцкага Ігоря Мефодзевіча. Пакуль што яшчэ ў вашых сілах спыніць гэтае катаванне. Зачыніце гэты бульбаш-хол, не дайце магчымасці яму адкрыцца. Гаспадары гэтага бульбаш-холу, яны рыхтуюцца да адкрыцця чэмпіяната свету, маручы аб тым, што яны навярстаюць усё упушчанае імі за гэты год, які грамадства не дало ім магчымасці адкрыцца, яны падчас чэмпіяната свету навярстаюць усё. Дык я звяртаюся да ўсіх людзей. Не хадзіце сюды, калі, не дай Бог, яна адчыніцца, калі мы не зможам астановіць. Не хадзіце ў рэстарацыі Кушавель, Дача, Тусе. Гэта рэстарацыі Белнаватэкс-груп. Так вось няхай вось гэтыя назвы, няхай яны прагучаць. І людзі, стараніцеся гэтых рэстарацый, не дайце магчымасці ім заработаць на нашым горы, на пакутах беларусаў. У Беларусі ўзнікла дата памяці, якая ёсць сёння на Украіне, у Расіі. На жаль, у Беларусі няма ахвяр тоталітарных рэпрэсій, ахвяр сталінскіх рэпрэсій. Мы ведаем, што 29 кастрычніка 1937 года былі забіты 100 вядомых дзеячоў Беларусі, літаратараў, паэтаў, кіраўнікоў, навукоўцаў. Тут знаходзіцца сотні магіл, каля 500, калі не памыляюся. Грамадскасць з 2007 года прыходзіць кожнае 29 число, кожны месяц, каб у Беларусі ўзнікла дата памяці ахвяр тоталітарных рэпрэсій, ахвяр сталінскіх рэпрэсій. У выніку геноцида камуністаў Беларусь у 20 стагоддзі страціла 90%, а можа і болей, наших паэтаў, пісьменнікаў, гісторыкаў. Это тое, што складае падмурак для развіцця нашай незалежнай Беларусі. На жаль, гэты плён гэтых страт мы пажынаем і сёння, бо сённяшняе беспамятства, сённяшні недахоп твораў нашых беларускіх, это кладзецца адбіткам на 20 стагоддзе. Мы сёння ведаем толькі ў Менску 14 месцаў,
где расстреливали коммунисты, большевики ЧК, починаючи з 20-х годов. І, на жаль, знаки пам'ятні, маленькі крижики не повсюль стоять. Стоять тільки в Лошиці, стоять у парку челюскинців. А я починаю Кальварія, Цивалі, Комаровка, Дражна, Дрозды. Гэтай месціны, дзе няма на большасці іх ні памятнага крыжа, ні памятнага знака. Ёсць маленькі знак у парку челюскинців, дзе пачаліся гэтыя страшэнныя расстрэлы. Я чакаю, што моладзь, перш за ўсё моладзь, прыйдзе масава на гэты наш беларускі некропаль, які збудавалі актывісты партыі БНФ, зараз КХП БНФ, з розных маладзёвых беларускіх арганізацый. Людзі, якія ахвяруюць сваім часам ка валанцёрскіх справах, каб прыбраць смецце, усталяваць крыжы, пачысціць, проста прыйсці, памаліцца, ускласці кветкі, запаліць знічку, проста пастаяць. І долг моладзі я лічу вяртаць памяць і перед загінулымі, і памяць за продкаў. Жыве Беларусь! Вось пра гэта месца мы даведаліся ад вялікага патрыёта беларуса Пазняка, які вёў тут свае даследаванні, даказаў, што гэта менавіта бальшавікі знішчалі тут беларусаў, а не фашысты, як это калісьці тлумачыла бальшавіцкая ўлада. Шматразова тут дзейнічалі вандалы. Ні аднаго не быў пайманы на месцы злачынства. Сам Лукашенко сюды ніколі не прыязджаў. А вот нават і калі прыязджаюць сюды неабыякавыя людзі, якія хочуць ушанаваць вось гэту святую зямлю, хочуць ушанаваць прах нашых закатаваных продкаў, то оказывается, что это мы не можем зрабіць без пільного нагляду міліцыянераў і некаторых асоб, якія апрануты ў штатскае. Прыязджае сюды Клінтон, здаецца, чужы чалавек для нашай зямлі. По яго пажаданню тут была пабудавана скамейка Клінтона, якую так называюць, але вандалы яе не адзін раз ламалі, і таксама ніхто не парупіўся знайсці, хто гэта рабіў. Я звяртаюся да людзей, якія культурныя, якія свабодныя, у адрозненне ад гэтай улады. Вы на чыім баку? Вы на баку сталінскіх катаў? Ці вы на баку тых ахвяр, якія закатаваны гэтымі сталінскімі катамі? Я прашу таксама беларусаў, прыходзьце сюды ў Карапаты, ушануйце сваіх продкаў, якія закатаваны этой антыбеларускай уладаю, і прадэманструйце сваю пазіцыю, прадэманструйце свой патрыятызм і свае адносіны да нашай гісторыі беларускай. Куропаты – это для меня боль. Боль народа, боль белорусов. Место, где загинуло больше 100 000 человек. И старики, и дети, и беременные. Просто белорусы, которые были белорусами. Я узнала это от своей мамы. Мама меня сюда привела, после этого я сюда привела своих родственников, рассказываю своим друзьям, знакомым. И я думаю, что если каждый белорус будет это рассказывать, то люди сюда будут приходить, будут стоять на этой земле, пропитанной кровью, над этими костями. Я думаю, у каждого белоруса заболит сердце, и мы будем уже совсем другому себя вести. Я думаю, что после этого у нас поменяется и наша власть, и наше видение нашей жизни. Все начинается с нашей души, с нашего сердца. Если мы будем как-то в душе меняться, то и вокруг нас все тоже поменяется. Приходите, посмотрите, постойте, подумайте, помолитесь. Я думаю, все будет после того, как вы сюда придете. Все будет только к лучшему для ваших.
Курапаты асабіста звязаны з маёй сям'ёй, бо тут пахаваны бацька майго деда. Гэта боль для ўсіх беларусаў і, канешне, тое, што адбываецца з гэтым народным мемарыялам, гэта занядбанне. Это ганебна для ўладаў, ганебна для беларусаў, што большасць з іх нават і не ведае пра іх існаванне. За рэдкім выключэннем інтэлігенцыі, свядомых людзей, які цікавяцца гісторыяй. Да якога стана быдлячага давялі наше грамадства, нашы кіраўнікі, Курапаты з'яўляюцца жывым прыкладам. Тут трэба біць ва ўсе званы і далучаць грамадскасць, бо тут пакоюцца парэшткі не толькі беларусаў, і палякаў, і габрэяў, і расіянаў. Але, на жаль, гэты працяг савецкай, а зараз такой еўразійскай прапаганды, калі ў адным флаконе руская нацыянальная ідэя, царь-бацюшка і Ленін адначасова у спалучэнні. Менавіта толькі ў такой форме яны могуць падаваць. Толькі ў такой форме яны зразумелі, што могуць існаваць. Для іх две хібы: альбо камунізм чысты, альбо чысты рускі нацыяналізм. Пагэтому яны спрабуюць спалучаць неспалучальна. Як Христос сказаў, што царства, якое падзелена ўнутры, яно зруйнуецца, яно не ўстаіць. Шлях да курапатаў — гэта шлях да нацыянальнай самасвядомасці, то, чаго нам бракуе, а мы павінны памятаць, што Еўропа сучасная паўставала менавіта з адраджэння нацыянальных рэлігійных каранёў кожнага. За Еўропу трэба змагацца кожную хвіліну, што не трэба расслабляцца. Пагэтому я спадзяюся, што калі Украіна далучыцца, Беларусь далучыцца да Еўропы, яна стане толькі мацнее і духоўней. Курапаты. Невялічкі лясок з крыжамі на ўзбочыне на ўскрайку Менску. Курапаты — месца, куды мясцовыя жыхары ходзяць выгульваць сабак, есці шашлыкі. Месца, каля якога будуецца забаўляльна-рэстаранны комплекс, названы абразліва для беларусаў Бульбаш-хол. Вось гэтае месца, вось тут, пад нашымі нагамі, ляжаць косткі забітых нашых дзядоў, прадзедаў. Тут ляжаць тысячы, дзесяткі тысячаў нявінна забітых людзей, мужчынаў і жанчынаў, маладых і старых, людзей розных нацыянальнасцяў, розных прафесіяў, веравызнання, працоўныя, сяляне, настаўнікі, паэты і святары. Тут ляжаць сотні, тысячы, дзесяткі тысячаў абарваных жыццяў, марных, страчаных, згубленых надзеяў. Тут ляжыць расстраляная нашая мова, нашая культура, нашая гісторыя. Тут ляжыць нашая нацыя. Людзі, апамятайцеся. Вы не бульбашы, вы беларусы, вы маеце карані. Людзі, не тапчыце сваю нацыю, сваю мову, сваю культуру. Не ладьце танцы на касцях вашых дзядоў. Гэтае месца называецца Курапаты. Але гэта не толькі месца смерці. Гэта беларуская Галгофа. Гэта месца ўваскрасення нашай нацыі. Людзі, прыходзьце сюды, не есці шашлыкі і не танчыць на касцях. Прыходзьце сюды памаліцца. Прыносьце кветачкі, прыносьце свечкі, прыносьце сваё пакаянне. 25 гадоў таму у Курапатах пачынаўся нацыянальны рух. Таму што людзі адкрылі для сябе праўду, адкрылі, колькі людзей адпакутавала за свабоду і незалежнасць. Прыходзілі сюды, тут былі шматтысячныя мітынгі. Так пачынаўся рух, які прывёў да незалежнасці. 12 гадоў таму, калі ўжо за Лукашэнкам тут пачалі будаваць кальцавую трасу, моладзь больш за 8 месяцаў кругласуткава стаяла ў Курапатах і не давала разбурыць крыжы і нацыянальны некропаль.
Зараз мы зноўку вяртаемся ў Курапаты, таму што Курапацкі крыж – гэта сістэма каардынатаў нацыянальнага руху. Гэта пакуты, гэта ахвяры і гэта прыцэл у вольнасць. Таму той, хто прыходзіць у Курапаты, ён пачынае ісці тым шляхам, якім ужо тысячы гадоў ішла Беларусь. Ён пачынае жыць тым жыццём, якім тысячы гадоў жыла і будзе жыць Беларусь. Шляхам хрысціянскім, шляхам боскім, шляхам людскім. Таму, дарагія сябры, калі ласка, прыходзьце у Курапаты, памаліцца, пакаяцца, удыхнуць неба, набрацца сілаў. І дзеля таго, каб быць разам, мы прыходзім на тое месца, дзе забівалі, каб жыла Беларусь. Жыве Беларусь з Богом! Тут были забиты сотни тысяч людей, у тым ліку самых разумных, адукаваных, годных и смелых. А тыя люди, что засталіся жить на Беларуси, их, конечно, больше засталося. Але яны были настолько напалоханыя, что яны боялись выказывать свои уласныя думки, боялись делиться своими думками со своими уласнымі детьми и допускали все, что тут творилось. Ад іх адабралі мову, яны не супраціўляліся, адабралі культуру, адабралі нават і гісторыю, і згадкі пра гісторыю і пра славу. І гэтыя людзі не змаглі ўрэшце супрацьстаяць і сягонняшняй нашай дыктатуры. Я вот, когда сюда прыходжу, я думаю, что тут ляжаць сотні тысячаў нявінных ахвяраў, якія просяць, каб мы пра іх не забывалі, і каб мы хоць нешта расказалі пра іх астатнім людзям на Беларусі, бо астатнія у большасці сваёй таксама нічога не ведаюць пра іх. Вось тут, непадалёку, будуецца рэстарацыя і забаўляльны комплекс. Хіба людзі, якія ведаюць, што тут адбывалася, маглі б дапусціць такое? Да нідзе ў Асвенцыме забаўляльных комплексаў няма. Нідзе ў іншых месцах народных трагедыяў не будуюць рэстараны. Толькі ў нас. Чаму? Бо людзі нічога не ведаюць пра Курапаты. Прыходзьце, паглядзіце. Паглядзіце, тут стаяць крыжы, камяні з надпісамі. Прыходзьце, прыносьце сюда звесткі пра сваіх. Магчыма, у вас ёсць сваякі забітыя нынкавідістамі. Прыносьце сюда звесткі пра іх і пашырайце інфармацыю пра Курапаты. Дзяліцеся ёю, не бойцеся нічога. Мне тут няма сваякоў пахаваных, якія пацярпелі ў тыя часы, але Курапаты для мяне гэта сведка, гэта след тых жахлівых падзей, якія мелі месца ў гісторыі майго народа, маёй краіны. І увогуле я ўспрымаю Курапаты як неад'емную частку гэтай гісторыі. Я лічу будаўніцтва бульба-школа побач з такім помнікам, як Курапаты, святататствам, дзікунствам, таму што, мне здаецца, больш няма такіх прыкладаў нідзе, ні ў Беларусі, нідзе ўвогуле нават за межамі. Я не ўяўляю, каб побач з хатыню пабудавалі нейкую карчму «Гарачая хатка» альбо ў гасцях у Папялушкі. Я лічу, што мы мусім змагацца супраць гэтага. Мы мусім рабіць усё мажлівае, каб такія бульба-школы былі зруйнаваныя, каб на іх месцы паставілі храмы. Трэба несці інфармацыю масы, мажліва, не цераз СМІ, таму што незалежныя СМІ мала хто, выбачайце, чытае. Гэта ўлёткі, гэта асабістыя кантакты. Мажліва, нейкія такія агульныя акцыі, мерапрыемствы з удзелам вядомых людзей, музыкаў, якія дапамогуць заявіць пра Курапаты грамчэй. Мы ўсе добра ведаем фразу, яна неаднойчы гучала ў розных СМІ, што гісторыя забытая, яна паўтараецца. Дык вось, каб не было паўтора, мы заклікаем усіх, прыходзьце ў Курапаты. У 1930-е, пачатку 40-х гадоў у гэтым месцы камуністычныя ўлады расстралялі дзясяткі тысячаў ні ў чым не павінных людзей. Камуністы на працягу дзесяцігоддзяў хавалі гэтую інфармацыю ад нас. Людзі не ведалі праўду пра Курапаты, пакуль у 1988 годзе Зянон Пазняк не раскрыў праўду пра гэтае велізарнае злачынства.
Камуністычныя ўлады спачатку не прызнавалі яго, праводзілі даследаванні, хацелі спіхнуць гэтае злачынства на нямецка-фашысцкіх захопнікаў, але усе наступныя праверкі, якіх была не адна, пракуратура, все пацвердзілі праўду пра тое, што тут былі забітыя людзі менавіта камуністычнай уладай. На жаль, цяперашняя ўлада з'яўляецца фактычна спадкаемцам той улады, якая забівала тут людзей. Для цяперашняй улады увогуле тэма курапатаў з'яўляецца такой нязручнай тэмай. І цяперашні прэзідэнт Беларусі нават ні разу не быў у гэтым месцы. Цяперашняя ўлада абсалютна наплевала на курапаты. Яна не паставіла тут ні помнік, і фактычна тут узнік народны мемарыял, які ў 2001 годзе пры пашырэнні Мінскай кальцавой дарогі нам давялося бараніць. Сюды былі пушчаны ОМОН, пускалі газ, падпалілі намёт, пасля чаго адзін чалавек ледзь не загінуў, і ён доўгі час прабыў у рэанімацыі. Ад пушанага газу людзі не маглі доўгі час бачыць. Але так ці інакш, гэтае ўрочышча тады нам удалося абараніць. Таму заклікаю вас усіх, распавядайце праўду пра курапаты, прыходзьце сюды на талокі, бярыце з сабой рыштунак. Тут ёсць шмат працы, шмат чаго тут трэба дапамагчы зрабіць. Усталёўвайце крыжы. І самае галоўнае, распавядайце сваім знаёмым, дзецям, бацькам, усім, хто не ведае пра курапаты, распавядайце праўду пра курапаты. Гэта самае галоўнае. Ведаеце, я дазнаўся пра курапаты, калі прачытаў артыкул Пазняка і Шмыгалёва у Ліве. І мяне это, конечно, вельмі ўзрушыла, таму што мой дзядзька, ён таксама там быў, у нас шмат у раду хто быў, але от лёс дзядзькі мяне заўсёды са мною. Вось. Можа, пагэтаму у 2004 годзе я з сябрамі і паставіў гэты знак тут у курапатах у памяць пра дзядзьку і тых габрэяў, беларусаў і іншых жыхароў Беларусі, якія сышлі ў іншы свет ад сталінізму. Мой дзядзька, ён хлопчыкам папаў у ГУЛАГ. Ён кіраваў Гомелі маладзёвай сіянісцкай арганізацыяй і, будучы вучнем 8 класа, ён быў адпраўлены ў міжрэчча Амудар'е і Сырдар'е, дзе пакутваў у ГУЛАГу, і толькі дзякуючы дапамозе жонкі Максіма Горкага ён змог адтуль вызваліцца, з'ехаць у Палестыну, стварыць там кібуц Афікім на паўднёвым беразе Галілейскага мора, а потым удзельнічаць у стварэнні дзяржавы Ізраіль і абараняць яе ад ворагаў. Поэтому для мяне курапаты яны з'яўляюцца ў нейкай ступені сімвалам агульнага трагічнага лёсу беларускіх габрэяў і менавіта саміх беларусаў і іншых жыхароў нашай шматмакутнай радзімы. Сюды трэба хадзіць, таму што курапаты, мне так здаецца, дазваляюць людзям стаць больш шчырымі, больш сумленнымі і больш цярпімымі, стаць людзьмі і перастаць быць саўкамі, стаць сапраўднымі і моцнымі, каб самім жыць па-людску і даваць жыць іншым. Поэтому я закликаю вас, суграмадзяне, дорогие жыхары Беларусі, прыходзьце сюды часцей, потому что курапаты дапамогуць нам, нашим дзецям, нашим нашчадкам стаць людзьмі.
Для меня понятие Куропаты в двух измерениях. Когда мне пришлось 5 лет работать в Томске, защищать там диссертацию по репрессиям, то в Колпашево есть тоже захоронение, но не такого масштаба, конечно, как у нас. Там примерно покоится прах до 3000 человек, в том числе и уроженцев Беларуси, которые были расстреляны в административном центре Нарынского края, в городе Колпашеве. И когда в Беларуси открыли Куропаты, то сибиряки назвали сибирскими Куропатами в Колпашево. В 1993 году я вернулся на родину, и для меня Куропаты является не только и не столько объектом там, научного исследования как специалиста, а именно место памяти десятков тысяч наших сограждан, которые были безвинно убиты, не захоронены, а закопаны в эту землю. И до сегодняшнего дня мы знаем всего 2 фамилии, которые случайно стали известны, десятки тысяч фамилий нам неизвестны. Мы не знаем точные границы Куропат. И поэтому сегодня я не хочу, чтобы здесь был Гульбашхол, я не хочу, чтобы до сих пор были преданы забвению прах тех наших сограждан, которые лежат в этой земле. Я не хочу, чтобы были новые Куропаты, которые уже покоят прах, наверное, и Захаренко, и Гончара, и Красовского, и Саватского. Я не хочу, чтобы ни один больше безвинный человек не пострадал на нашей земле ни от кого. Но я очень хочу, чтобы в Беларуси проводились все исследования. Я очень хочу, чтобы поименно были восстановлены каждая фамилия, каждого погибшего, не только в Куропатах, но и на всех других местах захоронений. А в общей сложности, даже по примерным подсчетам, было расстреляно более 400 тысяч человек. И в том числе в Куропатах мы предполагаем, эта цифра может быть от 30 до 250 тысяч. Поэтому хочется еще, чтобы были восстановлены льготы тем, кто потерял своих кормильцев, чтобы государство выплатило компенсации, в конце концов, этим людям, которые десятки лет не могли говорить правду о себе. Я хочу, чтобы были открыты архивы КГБ, чтобы мы узнали всю правду о этом периоде. И я хочу, чтобы власть перестала столько лет прятать эту правду и сделала, как это сделали в других цивилизованных странах. Открыла всю информацию, и в конечном итоге мы должны избавиться от советского стереотипа. Одна смерть – трагедия, миллион смертей – статистика. Не надо нам количество, нам надо каждый персонально. Но судьба каждого нам будет важна, нужна, и мы будем помнить о всех. И пока последний человек придет в Куропаты, память о этих людях будет жива. Куропаты – это святое место для всех белорусов, у кого боль за тих ахвяров абсолютно незаконно расстреляных, фактично мучеников. Боль за той час, коли гинули люди, элита, письменники, литераторы, музыки, элита Беларуси, не только Беларуси, и люди з других країн. І мені, як мастаку, це вельми болюча і тема вельми близька, бо при підході сюди я кожен раз припиняюся біля крижа Пакутов. Фактично, цей криж Пакутов з цим венчиком, це я придумав колючим дротом, як все одно німб такий колючий. Ось, і робив ескізи. І побач такий криж каплиця, де ікона мною намалювана, там це репродукція зроблена, Маті Божия Куропатська. Навідував президент Америки Клинтон. Тут детки стояли со свечками, і він проходив, Зенон Позняк зустрічав його. Одорені американським народом, я маю на увазі мармурову эту лавку, на несколько раз розбивалося. Ось, ламалися крижі. І все це як дивно. І наогул, я вже повторюся, може бути, я неколи сказав, що тому, як ми відносимося, білоруси, відносимося до цього місця, Куропатов, визначається
годность человека, его моральность. Тут люди гинули разных конфессий. И христиане, и иудеи, и татары. И это повинен быть помник усіх тых, хто загинув. І помник, каб гэта не повторилось. І хочется сказать, что люди добрые, приходьте сюды. Не для того, каб прогуляться тут с собаками, ці что-нибудь іншае, а приходьте поклониться гэтым ахвярам. Бо гэта наши куропаты. Это наша катыні, наша хатынь. Кветкі і пчолы стануць зямлёй, мёд перапоўніць нас да краёў. Рукі кахання сплятуцца пятлёй, сціснуць да болю горла тваё. Потым не будзе твайго і майго. Толькі святло, толькі святло. Выпаліць зноў усё, што было. Перад вяртаннем. Куропаты для меня это очень такое знаковое и значимое место. Дело в том, что это один из итогов Советской империи. И такие куропаты я наблюдал и на Колыме, где родился, и в Мордовии, где сидел сам, и на Соловках, где уже был в составе мемориала. Мы там производили тоже поиски захоронений, и, собственно говоря, весь Советский Союз покрыт такими куропатами. А теперь о настоящем. Ладно, если бы это была только история, но мы видим, что в последнее время империя возрождается. Она не возродится, конечно, но попытки такие сделаны будут. И они уже делаются. Смотрите на Украину. Так вот, чтобы это не повторилось, необходимо, чтобы люди как можно больше знали о том, к чему приводят вот эти вот имперские всякие замашки, поползновения. Для этого, конечно, надо, чтобы здесь была и молодежь, и научные публикации, и раскопки. Мы обязательно должны знать, кто здесь, сколько и все остальное. Поэтому я здесь. Я прихожу сюди несколько раз на год, бо тут похоронені, тобто розстріляні мої дядьки, родні і двоюродні, в 37-м, 39-м, 38-м году. Это память про наше минулое, горкое наше минулое. И каб яно не повторалася, нам потрібно ходить, покуль мы живые, привучить ходить сюди наших детей, наших внуков, каб яны помнили тое, что здарилося з нами, каб з ими ніколи не повторилось. Ну і колькі буде сил, столькі і будем ходить сюди, покуль не ушануем это место достойно, и каб эта память заховалась навечно. Живе Беларусь!
На вялікі жаль, 20-е стагоддзе так абышлося з нашым краем, што мы вельмі хутка пакінулі сваю сялянскую сядзібу і пераехалі ў горад, як бы хутка ператварыўшыся ў гараджан. Але гэта зусім не так. Мы губляем свае карані, адарваныя ад зямлі, губляем культуру спрадвечную, якая засталася там, і за такі хуткі час не набываем той гарадской, якая мусіць узрасціць, як бы сказаць, у нас тыя культурныя пачаткі гарадскія. Мы жывем у вельмі складаны час. Мы губляем не толькі вёску, мы губляем людзей, мы губляем культуру, мы губляем помнікі старыя, мы губляем могілкі старыя. І мне здаецца, вось гэтыя курапаты ў хуткім часе стануць тым адзіным духоўным апірышчам, якое будзе звязваць з нашым мінулым. І не толькі мы будзем тут успамінаць тых, якія былі расстраляныя падчас вайны. Мне здаецца, гэтае месца стане тым сакральным месцам, да якое будуць хадзіць будучыя пакаленні і ўспамінаць пра забытых продкаў, пра забытыя вёскі, пра тую спрадвечную аснову, якая мусіць ўсё-такі перакінуцца ў наш час і даць будучым пакаленням тое культурнае апірышча, якое не дазволіць забыцца, хто мы ёсць, кім мы былі і кім мы павінны быць. Так што курапаты для мяне ўжо сталі тым вялікім мемарыялам, які увасобіў у сабе усе нашы былыя маральныя якасці. Тыя, якія мы мусім перакінуць у сапраўднае 21 стагоддзе. Где мой народ? Кто мой народ? Кто мой народ? Где мой народ? Мой народ, дзе няма изгояў народу. Мой народ, дзе ахвярнасць вышэй перамог. Мова майго народу свобода, мэта майго народу Бог. Мова майго народу свобода, мэта майго народу Бог. Мэта майго народу Бог. Ну, курапаты, перш за ўсё, для мяне гэта боль. Гэта боль за тых людзей, што закатаваныя ляжаць тут, за тых продкаў маіх. У меня забіты быў дзед, прадзед у 37-м годзе. Ось, я прыходжу сюды, каб не згасала гэтая памяць, каб людзі ведалі, каб людзі зналі, што гэтае месца для беларусаў святое. Я прыходжу працаваць, я прыходжу кожны месяц 29 числа, паставіць крыж, прыбраць смецце, да проста памаліцца, да проста ушанаваць памяць тых людзей, якія загінулі, і каб мы жылі, каб добра было жыць нам на нашай зямлі. Бо калі не будзем хадзіць мы, рана ці позна прыйдуць сюда іншыя, тыя каты, якія нас забівалі. Приходите на курапаты. Людей здесь убивали, закапывали ни за что, не дав ни одного шанса на жизнь. Давайте хотя бы память о них сделаем чистой и светлой. У гэтым месяцы адышоў ад нас Рыгор Барадулін, народны паэт. І пасля яго засталася сярод мноства твораў кніга «Ксты». Адзін з сэнсаў гэтага слова – гэта крыжы.
Тут у Курапатах мы знаходзімся сярод крыжоў. І на сённяшні дзень я знайшла верш. «Памяні, Господи, наших бацькоў ды братоў, што адышлі ў Твой край, ад святла аблічча Твайго спагатоў. Спакой ім спачылым дай. Памяні, Господи, наших братоў, што і сёння ва ўчорашняга дня ў палоне. Вызвалі ад кайданоў і душы іхныя і далоні, каб мелі галаву на плячах, а не неслі, як горб за плячыма». Я не могу не приходить в Куропаты, потому что те образы с детства, которые я получил от видения реального ГУЛАГа и того, как охранники избивали, убивали людей, то, конечно, эти образы сопровождали меня всю жизнь, и это мой долг перед моими родителями, которые прошли ГУЛАГ и которых была поломана жизнь. И сегодня этот образ вот выливается в те, так сказать, памятные знаки, которые есть в этих Куропатах. И, конечно, мощнейший образ, который, так сказать, дал тоже определенный толчок, это образ Михася Чироты, который, будучи в тюрьме, нацарапал, не знаю чем, свои известные слова. «Я присягаю вам, сябры, мои поли, мои бары, что я не виноваты». Куропаты уварваліся ў нашу гісторыю, у наше жыццё пэўным чынам зненацку. Але мы цудоўна ведаем, што такое былі 30-е гады, нават і 20-е, і нават 19-й год. Таму што адразу пасля захопу бальшавікамі ўлады яны пачалі тварыць свае крывавыя справы. У мяне, напрыклад, дзядзька быў расстраляны ў 19-м годзе. Таму гэта я ведаю не так, як бы, па чутках, а вот так вот канкрэтна. І тут ёсць в асноўным селяне, калгаснікі, работнікі, але ёсць і інтэлігенцыя. Ляжыць тут рэктар, ляжыць тут загадчык магазина, і іншыя. І схаваць гэта ўжо цяпер не ўдасца. Мы спадзяемся на тое, што дзяржава павярнулася нарэшце тварам да гэтай трагічнай старонкі нашай гісторыі. І вось гэтыя вот знакі, которые тут з'явіліся, гэта ўсяляе ў нас думку, што так яно і будзе. І сапраўды хочацца, каб людзі сюды прыходзілі не з сабакамі, не з чаркамі, а прыходзілі, каб аддаць даніну памяці тым людзям, которые тут палеглі. Трэба, каб больш народу ведалі, што тут адбылося і што ёсць на самой справе. Як толькі невялічкая група археолагаў знайшла тут першыя магілы брацкія, наш кінааператор знакаміты Сергей Пятроўскі, яго ўжо няма на свеце, вельмі таленавіты і вельмі мужны чалавек, разам з рэжысэрам Міхасём Ждановскім прыйшлі сюды да Пазняка і знялі гэтыя першыя знаходкі. Тады гэта зрабіла на ўсіх, хто глядзеў, я не могу сказать, что некое тяжкое уражение, а просто невероятное. Это галомшило людей, потому что все мы были с этой краины, все мы были от гэтага народа, от гэтых пакутаў. Але уявить себе, что это вось такое дикунство, что это вось такое кровожерство, что это не нейкие там прыхадні, а нібыта свае люди могут учинить вось гэта, было немагчыма просто. І тады, што такое зрабіць фільм у той час?
Гэта ж прайсці вялікія пакуты. Гэта трэба шмат часу, гэта падаць заяўку, якую будзе зацвярджаць 6 інстанцый, якія ў той час кіравалі кінематографам. Практычна гэта было немагчыма, і было зразумела, што на першым жа этапе прыціснуць яе, знішчыць і не дазволіць нічога рабіць. І вось тады я паклікаў дырэктара кінастудыі, звычайнага чалавека, ён не быў ніякім дысідэнтам, звычайны гаспадарнік, якога прызначылі кіраваць студыі, і мы яму паказалі той матэрыял, які зняў Сергей Пятроўскі. Гэты чалавек сказаў: я зраблю ўсё, каб фільм адбыўся. І потым гэты фільм удзельнічаў аднойчы у фестывалі праабаротчых фільмаў, які праводзіўся ў Мінску. І раптам міністр культуры, той час быў Сасноўскі, зацікавіўся, што ж там за фільм удзельнічае ў гэтым фестывалі, і паглядзеў гэты фільм. Ён быў такім жаху, што загадаў новаму дырэктару студыі пакласці гэты фільм у сейф, зачыніць і ніколі нікому не адчыняць. Ніяк гэтыя курапаты нешчасныя не могуць супакоіцца. Людзі, якія тут ляжаць, не знаходзяць спакою, таму што на гэтай зямлі мяняюцца ўлады, мяняецца час, але сутнасць гэтай улады звярынай, антычалавечай, сталінскай не мяняецца. Яна можа прымаць новыя назвы, як хамелеон мяняць афарбоўку, але яна застаецца той жа. І таму я думаю, што сёння кожны чалавек, у якога ёсць сумленне, якому маці калісьці гаварыла нешта добрае, якому бацькі гаварылі добрыя словы пра любоў да сваёй зямлі, да бацькаўшчыны, якіх выхоўвалі у самых лепшых беларускіх традыцыях. Гэтыя людзі, іх шмат яшчэ, павінны прыходзіць сюды. Калі не могуць прыйсці, то хаця б помніць пра тое, што тут ляжыць наша Беларусь, якую мы хацелі бачыць, але якая не здзейснілася, не адбылася, таму што яна сустрэлася з гэтай пачварнай сілай, якая прыйшла з усходу, якая несла нам, бачыце, сваю брацкую любоў. Іх брацкая любоў вось у гэтых крыжах, і сёння доўжыцца тое ж самае. Сёння яны захапілі Крым, заўтра яны пойдуць в атаку на Тирасполь, а потым яны ўздумаюць прабіваць калідор на Калінінград праз нашу зямлю. Гэта ўсё тая ж імперыя, імперыя зла, якая існуе у сваёй той ці іншай форме, але па-ранейшаму існуе. І таму нам, людзі добрыя, трэба быць разам, трэба бараніць вось гэты кавалачак зямлі, дзе пахаваныя нашы закатаваныя продкі, нашы любыя і дарагія людзі. Нам трэба бараніць сваю айчыну, свой дом, сваю сям'ю. І не дазволіць ім здзекавацца над нашым народам зноў і зноў, як гэта яны рабілі за стагоддзе ў стагоддзе. Жыве Беларусь і будзе вечна жыць, я ў гэтым упэўнены, таму што я веру ў свой народ, веру ў сваю сям'ю, веру ў сваіх родных і блізкіх, веру ў тое добрае, што жыве ў маім народзе. Там мало от поля оттуплено было, а так кругом забор стоял. Высокий забор стоял. Ну, и детям так это и казалось, ну, 3 метра он был такой. Я заблудилась. И тут машина как раз. Вот как-то вот тут на горку. Машина. МК. Это уже Черный Ворон? Нет. И что это? С этих. Ага. Потом вылез один, выстрелил 3 раза вверх. А потом, значит, идет Черный Ворон. Идет Черный Ворон 1, 2, 3. И я подтыщилась под эту ель. Ель была такая раскладистая, там прямо как гнездо какое было. Может, в самом деле волки водились, черт их знает. Ага. И я зашилась, притулилась до этой елки головой и только землю вот так скубу со страху. Вы знаете, и упишилась. И по-большому все сразу. Ага. Ну и, а тут, главное, я бы еще так не испугалась, если бы эти люди не просились. Я еще не соображала, что-то их стрелять будут. Я ж не соображала. А потом они, значит, к яме,
и сами сзади. И тут люди мои, дорогие мои, за что нас? За что, люди добрые? За что нас? Деточки, прощайте. И тут пух-пух-пух-пух, вот как горох на сковороде. Падают, падают, падают. Боже мой, я носом зарыла, не веру. И опять, вторую машину подгоняют, опять вынимают их, выходят. И тоже одни те же песни. Одни. Женщины были сироты? Были и женщины, были. Вот им развязывали руки, что только что у женщин, вот мне впечатлилось то, что волосы прямо такие растрепленные, прямо аж, то ли от расстройства, я понять даже не могу, почему их так уже, тены уже их там наказывали, били, что я не знаю. И же больше всех, вот мужчины не так кричали, как женщины. Коли им развязывали руки, яны проситься починали одразу. Нет. Ой. Яны просили всегда пока развязывать. Куропаты – это не только тое месца, где ляжаць ахвяры сталінізму, где прах наших продкаў, якія ні ў чым перад гэтай уладай, не тым больш перад гэтай зямлёй, не тым больш перад народам, не тым больш перад Богом не былі вінаватыя. І тым не менш яны тут. Але я прыходжу сюды і буду прыходзіць, пакуль буду жыць, не толькі дзеля таго, каб пакланіцца ім, каб згадаць пра іх, але і падумаць пра іх дзяцей, пра іх унукаў, праўнукаў, пра тых, хто ідзе у будучыню. Чаму? Бо тут, ці дакладней, зусім непадалёку адсюль, у самым канцы 80-х адбылася падзея, якая стала першай вехай нашай сучаснай беларускай гісторыі. Это шэсце ад усходніх могілкаў да курапатаў. Тады на тым шэсці я вельмі многае для сябе зразумеў. Шмат што у тых людзях, якія ішлі разам са мной, і ўсім сабе адкрыў. Глыбіннае, беларускае, тое, на чым мы стаім, ці ва ўсякім разе павінны стаяць. Дык вось, калі я іду па гэтай крыжавай алеі, па тым полі, па якім мы ішлі тады пад ветрам, пад шротам снегу, ішлі з мінулага праз усе равы, праз усе могільнікі да той Беларусі, якая павінна быць у імя тых, хто за яе палёг. Я ўспамінаю вось тых людзей, гэты народ, які тады зрабіў першы крок да саміх сябе, беларусаў.